Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння вас чакае незвычайны выпуск, незвычайны для тых, хто не падпісаны на мой патрыон і ніколі не чуў выпускаў з рубрыкі «Чытацкі дзённік». Гэта выпускі, якімі я дзялюся са сваімі патронамі на патрыоне, дзе ўвесь выпуск я чытаю адну кнігу. І я не магу засяродзіцца, таму што на фоне я чую нейкую мову, распазнаць якую не магу. Па сутнасці, навокал мусіць быць венгерская мова, але часам чую і нешта іншае. Дык вось. У выпусках з рубрыкі «Чытацкі дзённік» я на працягу аднаго выпуска чытаю адну кнігу, дзялюся з вамі ўражаннямі непасрэдна падчас чытання. То бок я прачытала некалькі старонак, спынілася на пэўнай цытаце ці на пэўным эпізодзе, які мяне закрануў, які мне хочацца неяк развіць і нешта расказаць пра яго вам. Я адразу ж расказваю. Зразумела, што запісваецца гэта ўсё ў паходных умовах, таму гэта не мая дамашняя студыя, мой мікрафон і гэтак далей. Таму якасць трошачкі можа адрознівацца, а можа і не трошачкі, але тым не менш мне падабаецца, што гэта такі жывы фармат, у якім я маю магчымасць падзяліцца нейкай думкай, пакуль яна ў мяне яшчэ ёсць, а не чакаць да моманту, калі я буду запісваць падкаст, седзячы за сталом, так сур'ёзна, расклаўшы ўсю сваю тэхніку. Ну і пра якую ж кнігу мы сёння пагаворым і чаму я вырашыла перанесці гэты фармат у звычайныя выпускі. Гэта такая разовая акцыя, можа быць не разовая, але не частая. Не будзе такога, што цяпер уся рубрыка «Чытацкі дзённік» пераедзе сюды. Не, далей я буду запісваць гэтыя выпускі для патронаў у знак маёй падзякі за падтрымку, але гэта той рэдкі выпадак, калі мне захацелася падзяліцца з вамі гэтай кнігай, бо рэч у тым, што 28 жніўня, я спадзяюся, што гэты падкаст я паспею выкласці, зманціраваць трошкі раней, літаральна на некалькі дзён да выхаду кнігі. І 28 жніўня у нас выходзіць кніга ў выдавецтве Янушкевіч, кніга Альгерда Бахарэвіча, яго новы раман, які называецца «Падземныя пераходы». Мы запускалі папярэдні заказ гэтай кнігі, ну а таксама у нас быў запланаваны кніжны клуб, які пройдзе ўласна 27 і 28 жніўня. Мы прадавалі квіткі, і людзі, якія жывуць у Варшаве, ці якія маюць магчымасць прыехаць у Варшаву на сустрэчу з Альгердам Бахарэвічам, маглі купіць квіткі, мы іх усе распрадалі. І у чым заключаецца гэты кніжны клуб? Людзі, якія купляюць на яго квіток і таксама афармляюць папярэдні заказ на кнігу, маюць магчымасць атрымаць гэтую кнігу за некалькі тыдняў да таго, як яна з'явіцца ў афіцыйным продажы. То бок яны павінны паспець гэтую кнігу, пажадана, прачытаць. Гэта ўжо на сумленні ўсіх удзельнікаў кніжнага клуба. Можна было не спяшацца чытаць гэтую кнігу, але тады, я не ведаю, ці будзе цікава гэтым людзям удзельнічаць у кніжным клубе, проста слухаць, не разумеючы, пра што вядзецца гаворка. Таму я спадзяюся, што ўсё ж такі ўсе людзі паспеюць гэтую кнігу прачытаць. Дык вось, ёсць магчымасць атрымаць кнігу раней, прачытаць яе і, адпаведна, паўдзельнічаць у абмеркаванні ўласна з аўтарам, каб гэта не было нейкім сухім абмеркаваннем, каб гэта не было тым больш прэзентацыяй ці выступам Альгерда, каб не толькі ён вяшчаў і нешта расказваў пра сваю кнігу, а каб гэта сапраўды была дыскусія, каб чытачы, якія прачыталі кнігу, маглі задаць нейкія пытанні аўтару, можа быць, ёсць нейкія прэтэнзіі, заўвагі, ідэі, як можна было нешта развіць, нешта змяніць, або наадварот, людзі будуць выказваць свае захапленні. Гэта цудоўны фармат, як мне падаецца, каб сапраўды з аўтарам была такая жывая гутарка, я б сказала, на роўных, а не так, што сядзіць на сцэне адзін Альгерд, нешта там вяшчае, а людзі слухаюць і так паслухмяна ківаюць галовамі. Ну а я зараз знаходжуся ў адпачынку, і вось канкрэтна сёння буду чытаць з вамі гэтую кнігу, седзячы побач з венгерскім парламентам. Дзесьці там на фоне гукі галасоў, вось я толькі што чула, як чалавек адкрыў пластикавую бутэльку, не пластикавую, а металічную, з такім характэрным шыпеннем, не ведаю, алкагольны ў яго там напой ці безалкагольны, але улічваючы надвор'е, якая тут цудоўная неверагодная гарачыня, я думаю, што чалавеку, магчыма, зараз стане даволі добра. Ну, а я сузіраю краявіды і трошкі хачу расказаць вам пра гэтую кнігу, што гэта такое.
падземныя пераходы гэта новы раман, які я ўжо сказала, Альгерда Бахарэвіча, і гэта вельмі берлінская кніга. Адкуль я гэта ведаю, бо я толькі пачынаю яе чытаць, бо я гэтую кнігу прачытала ўжо, мне здаецца, 2 ці 3 разы, таму што я яе карэктавала і давялося гэтую кнігу прачытаць пару разоў. А цяпер я ўжо хачу прачытаць яе, ведаеце, не ўчытваючыся ў кожную літарку, а чытаючы нармальна. Ведаеце, заўважыла такую трошкі, можна назваць гэта прафесійнай дэфармацыяй, калі, напрыклад, вечарам я сядзела, працавала над нейкім рукапісам, які мне далі на карэктуру. Я уважліва, павольна чытала, вычытвала кожную літарку, потым закрыла ноутбук, адклала працу, не ведаю, там паела, папіла і пайшла, паклалася ў ложак і вырашыла яшчэ трошкі пачытаць перад сном. І калі я разгортваю проста кнігу, якую я чытаю для ўласнага задавальнення, я ўсё яшчэ працягваю чытаць яе нібыта карэктар. Я, можа быць, праз абзацы 2-3 лаўлю сябе на тым, што не, мы можам чытаць нармальна, не трэба чытаць так павольна, можна не спыняцца на кожным слове. Тут я сапраўды разумею, што нешта не так, і пачынаю чытаць кнігу ўжо нармальна. Але калі ёсць тут сярод слухачоў мае калегі, скажыце, ці бывае у вас такое, што пасля доўгай працы вы працягваеце чытаць усе кнігі вокам карэктара ці рэдактара. А яшчэ зараз вось добра тым рабятам, якія на, як это называецца, хіба гідрацыкл, на гідрацыкле пранесліся па Дунаі міма мяне. Таксама б не адмовілася зараз ад такой актыўнасці, але я проста сяджу на беразе Дуная, які сёлета апусціўся да хіба рэкордна нізкага ўзроўню. І так, што выклікаў у краіне такі невялічкі энергетычны крызіс. І я яшчэ падумала, што вось Альгерд Бахарэвіч напісаў берлінскі раман, а я, хутчэй за ўсё, калі б пачала пісаць якую-небудзь кнігу, я б напісала не варшаўскі раман, не. Пры ўсёй любові да горада, у якім я жыву, ёсць горад, які крыху больш у маім сэрцы, і хутчэй за ўсё я б напісала будапешцкі раман пра горад, у якім часта бываю. Пра што ж гэтая кніга? Калі толькі я яе пачала чытаць і зразумела, у чым тут галоўная сутнасць, сюжэтная лінія, я тады перамаўлялася з Альгердам і акурат яму казала, што ён закрануў неверагодна актуальную тэму, што гэта проста не тое, каб вісіць у паветры, але гэта сапраўды выдатная ідэя для сучаснай беларускай кнігі, каб не пісаць чарговы твор пра гаротных беларусаў, якія там, не ведаю, часткова пакутавалі падчас вайны, потым якія-небудзь кніжкі пра пакутлівае беларускае сялянства, і цяпер вось пішуць пра пакутлівы беларускі народ пасля 20-го года. Гэта хутчэй такі твор пра пераасэнсаванне таго, што цяпер адбываецца. І калі толькі я пачала чытаць гэтую кнігу, мне адразу прыгадаўся жарт, які я сустракала дзесьці ў рылсах. Гэта быў жарт з беларускага стендапа. Я ўжо не памятаю, шчыра кажучы, як ён гучыць. Калі я знайду гэты урывак, я яго вам тут устаўлю ў хук, а калі не знайду, то пакуль што раскажу яго вам сама. Там было нешта накшталт, што мне падабаецца, што Беларусь становіцца востравам свабоды, толькі не падабаецца, што для расіян. Вось можна сказаць, што часткова новы раман Альгерда Бахарэвіча, ён акурат пра гэта. А пачынаецца гэты раман такой прадмовай, напісанай з такім даволі распаўсюджаным літаратурным тропам, як быццам бы вось гэтая кніга, якую мы трымаем у руках, гэта не тое, што напісаў уласна аўтар, напісаны на вокладцы, а нібыта у нас ёсць нейкі персанаж, які знайшоў чужы нататнік. І ў гэтым нататніку ён сустрэў усе яўкі, паролі, дакладней, усе паролі ад пошты электроннай чалавека, які загінуў у авіякатастрофе. І гэты чалавек на ягонай пошце знайшоў рукапіс. Той чалавек, нататнік якога ён знайшоў і ў пошту якога ён залез. Аказваецца, што ён пісаў раман і дасылаў гэты раман сам сабе лістамі. Ён нешта перапісваў, потым дасылаў новы e-mail, і такім чынам у e-mailах атрымалася, што наш гэты персанаж знайшоў цэлы раман. І вось ён гэты раман вырашыў выкласці. Ён тут расказвае, што нібыта ён ведаў гэтага чалавека, ведаў ягоную жонку, аўтара ўласна гэтага рамана, але вось чужы рукапіс ён такім чынам апублікаваў. І далей ўжо ўласна пачынаецца першая частка, якая называецца «Экскурсіі па Берліне». І тут мы ўжо сустракаемся з галоўнымі героямі. І ведаеце, ёсць раманы, якія чапляюць літаральна з першых старонак, і
як кажуць маркетолагі, калі ты записываешь рилс, ты павінен у пачатку даць людзям нейкі такі хук, крючок, за які яны могуць зачапіцца, каб не праматаць твой рилс далей, каб не гартаць, а просто глядзець, што ты там далей зняў. Дык вось Альгерд Бахарэвіч таксама зараз дае нам гэты хук. І першая глава пачынаецца так. У тую дзіўную зіму мне мела споўніцца 50 гадоў, і я пастанавіў сабе, як толькі гэта адбудзецца, нарэшце кінуць курыць і пачаць бегаць кожную раніцу. А яшчэ забіць аднаго чалавека, толькі аднаго. Увогуле, я мяркую, што кожны дарослы інтэлектуальны полаваспелы чалавек мае поўнае маральнае права забіць у сваім жыцці аднаго свайго сабрата. На выбар, але толькі аднаго. Больш за адну ахвяру ні ў якім разе. Гэта ўжо паталогія, паскудства або палітыка. Я сыходжу з таго, што разумны чалавек, еўрапеец, прыхільнік дэмакратыі і цаніцель прыўкраснага, ніколі не стане марыць пра смерць кагосьці нявіннага. Такі чалавек добра падумае перад тым, як абраць сабе цэль. Магчыма, ён нават ніколі не наважыцца на забойства, нават хутчэй за ўсё не наважыцца. На тое ён і цаніцель, на тое і чалавек. Але адчуванне маральнага права кагосьці забіць дакладна дадало б гэтаму свету гармоній. І я задумалася цяпер, а сапраўды, калі б у кожнага з нас было маральнае права узяць і забіць аднаго чалавека. Мне прыгадваецца адразу фільм, які, здаецца, у рускім перакладзе «Судная ноч» называўся, неяк так. І там, здаецца, быў сюжэт у тым, што на адну ноч, не памятаю, на які прамежак часу, на год хіба, людзі атрымлівалі магчымасць рабіць усё, што захочуць, забіваць каго захочуць, а раніцай як быццам бы нічога не было. То бок, калі цябе не забілі, табе пашанцавала, калі ты забіў і табе потым за гэта нічога не будзе, табе таксама пашанцавала. То бок, здаецца, нейкі такі сюжэт. І вось нейкі вайб гэтага я адчуваю, але вось пастарайцеся задаць сабе такое пытанне. Сапраўды, калі б у вас была магчымасць забіць толькі аднаго чалавека, пра каго вы падумалі і чаму яго завуць Александр. Але наш герой вырашае забіць іншага чалавека, але пра гэта пагаворым трошкі пазней. Увогуле у нас ёсць два галоўныя персанажы. Гэта Агнія і Раман. Раман экскурсавод, Агнія паэтка. Яны беларусы, якія былі вымушаны эміграваць у Германію. Яны жывуць у Берліне, і вось Раману спаўняецца 50, ён вырашыў пачаць бегаць, але пры гэтым ён яшчэ экскурсавод, вядзе экскурсіі. Ну а Агнія беларуская паэтка, якая піша па-беларуску, якая выступае на розных нямецкіх літаратурных мерапрыемствах, выдае кніжкі, у тым ліку па-нямецку, выступае, атрымлівае прэміі, ну то бок такая класічная, інтэлігентная, культурная сям'я. І галоўны апавядальнік у нас тут Раман. Дарэчы, далей тут персанажы абмяркоўваюць акурат, каго б яны забілі, калі б маглі, і зразумела, што адразу ўзнікае гэты на «Л» і адказ, што ўсе б яго неарыгінальна гэта быць супраць смяротнага пакарання. Яшчэ больш неарыгінальна быць за. Так, сапраўды, вельмі жыццёва. І ведаеце, нам здаецца, што вось у нас ва ўсіх эмігрантаў такі трошкі падобны, даволі падобны, нават сказала, лёс, што мы вымушаны там знаходзіцца па-за межамі краіны, хтосьці ўспрымае гэта горш, хтосьці лепш, але ўсё роўна у кожнага досвед індывідуальны і даволі цікава, як эміграцыя ўспрымаецца ў пэўнай канкрэтнай краіне. Вось я ўяўляю, як эміграцыя ўспрымаецца ў Польшчы, канкрэтна ў Варшаве. Я трошкі ўяўляю, як эміграцыя ўспрымаецца ў Венгрыі, ў Будапешце, але я, напрыклад, не ведаю, як эміграцыя ўспрымаецца ў Германіі, і вось, дзякуючы гэтай кнізе, змагу трошачкі гэта зразумець. І каб мы разумелі, які гэта прыкладны час, нам Бахарэвіч тут піша, гэта былі часы, калі неймаверных навін ужо не засталося. Яны запальваліся і гаслі ў цемры, як сігнальныя ракеты, на некалькі секундаў асвяціўшы панылы краявід. Адна за адной, і людзі верылі кожнай. Сатыры і антыутопія страцілі сэнс. Прэзідэнт суседняй краіны у судовым парадку даказваў, што ягоная жонка і праўда кабета. Жанчыны ў Расіі замаўлялі мужам цвіточак аленькі з разрабаванай украінскай кватэры. Тупыя клоўны кіравалі светам, але ніхто ўжо не смяяўся. Ну і гэтак далей, вось у такі час нашы героі апынуліся ў Германіі. Дакладней, жылі ў ёй. І яшчэ трошкі па эміграцыю, піша нам Альгерд. Кожны беларус абавязаны любіць Вільню і горадню, жыць у Варшаве ці недзе паблізу і па-свойску казаць на яе «Вава». А я любіў Менск і Берлін, любіў дэманстратыўна і злосна, як кожная разумная меншасць. І як кожная меншасць не чакаў любові ў адказ. І тут я падумала, што «Вава» гучыць фу-фу-фу. Дарэчы, прыдумваюць пра розныя гарады, такія, не ведаю, менушкі, як это назваць. Берлін называюць Берлінскам, Варшаву называюць Вавай, хаця мне здаецца, я чула і слова Варшавск.
ці я гэта зараз прыдумала, ну неважна, карацей, ёсць такая эмігранцкая фішачка прыдумваць, як это называць, лакалізаваць, не лакалізаваць, а абеларушваць нейкія назвы, рабіць іх нейкімі больш блізкімі нам, рабіць гэта з замежнымі тапонімамі. Але мне больш падабаецца, калі хтосьці кажа Варшава, адказваць варту шаршава. Вось такія вось прыколы за 300. Ну і пачаў вось наш галоўны герой бегаць, і тут вельмі блізкі будзе эпізод маленькі. Я не ведаю ці бегае Альгерд Бахарэвіч, але ён дакладна уяўляе сабе, ад чаго многія людзі пачынаюць бегаць. Чым далей я бегаў, тым больш відавочным рабілася, што я зноў уцякаю. Так, гэта былі новыя уцёкі, гэтым разам ад сябе. Кожная ранішняя прабежка – спроба чалавека ўцячы ад самога сябе, сябе старога, сябе пракуранага, запляванага і вымерзлага, як тамбур зімовай электрычкі ў 90-е. Ад пахмелля ілюзій, ад сябе зайздрослівага, сябе разбуранага, сябе спустошанага, сябе залежнага, ад сябе, што ператварыўся ў сацыяльную прывычку быць. Ну і так, сапраўды, многія з нас, пачынаючы бегчы, сапраўды вельмі часта бягуць ад сябе. Ну і падчас адной з прабежак наш галоўны герой сустракае чалавека па прозвішчы Лупач ці Лупач. Я, шчыра кажучы, не ўпэўненая, як правільна паставіць націск. Мне хочацца паставіць націск на другі склад. Лупач, няхай будзе так. Гэта нейкі знаёмы, які выпадкова сустрэў нашага героя на прабежцы і расказаў яму, пачаў распытваць пра тое, як там што, як жыццё. І ён расказаў яму пра такую штуку, якая зараз ёсць у Беларусі, якая называецца праграма. Не праграма вот это вот з маленькай літары, а праграма з вялікай літары. І, дарэчы, гэты эпізод з іхняй сустрэчай перарываецца такім цудоўным разважаннем, якое мне таксама хочацца працытаваць цалкам. Тут ёсць такое словазлучэнне, якое проста мне хочацца выкарыстоўваць у жыцці. Хочацца яго выпісаць на паперку, павесіць дзесьці і перыядычна ўспамінаць. Гэта словазлучэнне гучыць як кірыліца мыслення, і зараз я вам зачытаю гэты эпізод цалкам. Мясцовых беларусаў я не любіў за тое, што цягнуць сюды сваё метафізічнае майно і загрувашчваюць ім прастору, за кірыліцу мыслення, за хранічны насмарк настальгіі, за пошлыя стэрэатыпчыкі, за тое, што гэтае месца ім чужое, і яны ўсяляк культывуюць гэтую чужасць, за тое, што гісторыя гэтага гораду пачынаецца для іх з таго дня, калі яны сюды пераехалі, за тое, што мову не вучаць, а калі вучаць, дык без любові, калі і вучаць, дык не чытаюць, а калі чытаюць, дык абы што, за тое, што ўсяляк выпучваюць сваю ангельскую, а то і наогул нацягваюць на галовы свой душны русіш і сядзяць у ім, душацца, але сядзяць. Я разумеў, навошта ён тым, хто застаўся ў Беларусі, але тут у эміграцыі чапляцца за расейскую навошта? За тое, што гісторыя гэтай краіны, гэтага гораду не цікавіцца, ды насамрэч нічым не цікавіцца, апрача саміх сябе, за дурны комплекс уласнай перавагі і за саплівыя скаргі, за курыныя гукаперайманні, за ўсе гэтыя іхныя Мюнхеншчына, Шарлоттенград, Берлінск, за шчанячую радасць ад любой шчыны. І вот, акурат, узніклі гэтыя берлінскі і мюнхеншчыны. Я, насамрэч, стаўлюся да гэтага даволі спакойна, калі гэтага ўжо зашмат, гэта становіцца трошкі такім пераборам. Але калі чалавек у размове часам іранічна уставіць нешта такое, то я, ў прынцыпе, асабліва не буду абурацца. Але, відаць, кагосьці гэта закранае нашмат больш, у прыватнасці героя гэтай кнігі. А вось адносна таго, што людзі не вучаць мову той краіны, у якой жывуць, вось гэта мой персанальны боль. Таму што з аднаго боку я магу іх зразумець, магу, але не хачу. Магу, таму што сапраўды, калі ты жывеш, напрыклад, у Польшчы, у Варшаве, ты рэальна можаш правесці не тое, што дзень, ты можаш правесці тыдзень ніводнага разу, чуючы, але не карыстаючыся польскай мовай. То бок ты можаш чуць яе навокал, але яна уласна табе ніводнага разу за тыдзень, можа быць, нават за месяц не спатрэбіцца, калі ты за гэты месяц не будзеш, не ведаю, хадзіць па ўжондах ці рабіць штосьці падобнае. Але калі вось ты проста жывеш, ходзіш у краму, табе не патрэбная польская мова, таму што там касы самаабслугоўвання, ты можаш гэта ўсё зрабіць па-польску, але не размаўляючы па-польску. У крамах таксама ты можаш не карыстацца паслугамі прадаўцоў, ты можаш усё рабіць самастойна, і польская мова сапраўды табе не спатрэбіцца. Але пры гэтым, як можна так доўга жыць, я не ведаю, тым больш, калі ты ужо ў гэтай краіне, ладна, там ты толькі пераехаў, ты яшчэ не разумееш, наколькі доўга ты застанешся ў гэтай краіне. Але калі ты застаешся ў гэтай краіне ўжо пэўны час, то мне здаецца, што варта было б усё ж такі паспрабаваць нешта вывучыць, тым больш, што польская для беларусу шчыра не такая складаная, не вышэйшая матэматыка, паверце, венгерская нашмат цяжэй.
А людзі неяк яе тут умудраюцца вывучыць, пераехаўшы ў гэтую краіну і жывучы тут некалькі гадоў. Так што я не абвінавачваю тых людзей, якія жывуць у краіне і не вучаць мову, але я іх шчыра не разумею. Магчыма, мне проста пашанцавала ў тым, што я пераязджала ў краіну, мову якой я хоць на нейкім там узроўні ведала, я гэтую мову люблю, яна мне падабаецца, і для мяне не складана яе вучыць, не складана ёй займацца, мне не цяжка на ёй гаварыць. Я разумею, што польская мова хутчэй за ўсё падабаецца далёка не ўсім, але тым не менш вы выбралі гэтую краіну, можа быць, не паводле ўласнага жадання, але тым не менш вы жывяце тут працяглы час. Ну і мне здаецца, што варта мець трошачкі павагі для таго, каб вывучыць мову той краіны, якая вас прыняла. Ну, таму што ўсё ж такі з веданнем мовы працэсы інтэграцыі адбываюцца крыху лягчэй. Хаця, можа быць, людзям, якія не вучаць польскую, нафіг не патрэбная тая інтэграцыя, яны не хочуць камунікаваць з палякамі, ім дастаткова сваёй нейкай беларускай бурбалкі. Окей, гэта таксама іх выбар, мы тут нікога не асуджаем. Ну і вяртаючыся да сустрэчы з Лупачом, ён расказвае нашаму галоўнаму герою пра праграму, пра тое, што існуе такая штука для тых людзей, якія больш за 3 гады ў краіне не жывуць, іх прыдумалі замяняць на тых самых расіян, для якіх тут у Беларусі востраў свабоды. Вось што расказаў Лупач. Гэта ж для нас праграма прыдуманая. Ты слухай, праграма такая. Запрашаюць у краіну маскалёў, тых, хто не ваюе, вядома, лаяльных, ясная рэч, ісцінных, і раздаюць ім нашае з табой жыцці. Як там гэта цяпер называецца? Ідэнтычнасці, тых, хто з'ехаў. Даюць чужым дажыць там за нас, але не проста дажыць, не, а правільна дажыць, так, як ім трэба. Тым, каго ў праграму ўзялі, раздаюць нашы імёны, кватэры, пашпарты, але не толькі. Усё ім аддаюць, што ад нас там засталося, з адной умовай, каб тыя былі верныя дзяржаве і займаліся плённай працай, а ў палітыку не лезлі. Вось і выходзіць, што ніхто нікуды не з'ехаў, што мы нікуды не з'ехалі. Усе ў краіне застаюцца і жывуць далей, але ўжо законапаслухмянымі і ўдзячнымі грамадзянамі маці яе радзімай Рэспублікі Беларусь. Ну і сэнс у тым, што калі раптам ты захочаш вярнуцца дадому, а цябе ўжо замянілі на мяжы, табе скажуць, а мы нічога не ведаем, вось ужо Наста Карнацкая ёсць, жыве спакойна, нармальна, прыгожа ў сваёй кватэры, працуе, як бы у нас тут Наста Карнацкі ёсць, поўны камплект, нам іншых не трэба. І ўсё, і не пускаюць цябе назад дадому ў тваю краіну. Таму што ўсё позна, трэба было раней чухацца. І вось гэта ідэя, пра якую я сказала ў самым пачатку, ідэя, якая проста абсалютна навідавоку, такі трошкі, нават не тое, каб фантастычны, даволі, ў прынцыпе, рэалістычны сюжэт, пра тое, што, ну окей, вы туды з'ехалі, але нам тут што рабіць у Беларусі? На ваше месца таксама можна кагосьці падсяліць, вось засталася ад вас кватэрка, засталася праца, месца працы. Ну, давайте якіх-небудзь рускіх з вёскі малыя драндуны, для якіх за шчасце будзе пераехаць са сваёй вёскі, са свайго нейкага, не ведаю, паселішча, у якім туалет на вуліцы, пераехаць у сталіцу і дажыць вартае жыццё, не цікавячыся палітыкай, так, як ім трэба. Ну і пасля гэтай сустрэчы наш галоўны герой пачынае задумвацца, а можа сапраўды і яго ўжо замянілі. А потым да яго аднойчы прыходзіць паліцэйскі, які удакладняе, ці ведаў ён, хто такі гэты Лупач, ці ведаў ён яго, бо апынуўся, што той кудысьці знік. Ну а пасля гэтага герой схадзіў да беларускага пасольства ў Германіі, паразглядаў яго і нават трошкі адчуў сябе, як быццам бы ён зноў у Менску, як быццам бы зараз выйдзе і пабачыць усе знаёмыя мясціны. А пасля гэтага яму патэлефанавала мама. І тут таксама вельмі цікавы эпізод, таму што яго маці засталася ў Беларусі, бацька памёр, а маці, яна як быццам бы не зусім асэнсоўвае, дзе яе сын, таму што яна перыядычна пыталася, калі ты прыедзеш да мяне, прыйдзеш. Ён ёй адказвае, што ён не можа, і яна ўдакладняе, што ты там занят на працы, нібыта як быццам бы ён таму не можа прыехаць, што ён дзесьці на працы, а не таму, што ён знаходзіцца ў іншай краіне і проста не можа прыехаць у Беларусь. Ну а далей у размове пачаліся гэтыя ўзаемныя абвінавачанні, якія так ці інакш
узнікаюць у сітуацыях, калі людзі, нават члены адной сям'і, не надта добра разумеюць адно аднаго, як тут маці, якая не асабліва разумее, чаму яе сын стаў такім няправільным, як ёй падаецца. Яны, здаецца, з бацькам добра яго выхоўвалі, а тут вось ён з нейкай сваёй беларускай мовай, гэтымі нейкімі экскурсіямі незразумелымі мог бы быць нармальным чалавекам, які размаўляе па-руску, але чамусьці ён абраў нейкі іншы шлях, і цяпер як быццам бы праз гэта у яго з маці няма абсалютна ніякага разумення. Ну і таксама абвінавачванні у самога героя у бок маці ёсць. Ён кажа ёй: «Проста гэта вы абралі нам такую будучыню, не мы, а вы. І вось яна прыйшла. Нічога не рабіць, калі навокал несправядлівасць, страх і гвалт, гэта таксама выбар. Разумееш? Калі нічога не рабіць, за гэта абавязкова заплацяць. І тыя, хто не рабіў, і іхныя дзеці. Магчыма, не адразу, але заплацяць. І вось час прыйшоў. Мы плацім за тое, што не змаглі нічога змяніць у той будучыню, што абралі для нас вы. Дзякуючы вам тыран дажыў да старасці. Дзякуючы вам ён мае сілу і ўладу. Біць, знішчаць, гнаць, прыніжаць. А вы што думалі, ўсё так проста, што можна проста жыць, заплюшчыўшы вочы? Так? Дык вось не, мы тут далёка ад вас, найперш таму, што вы самі запраграмавалі гэта, таму што былі дарослымі, вучылі нас, як жыць, казалі, што нам ваша свабода. Вы маладыя і наіўныя, а нам парадак трэба і каўбаса, каб вас карміць і адвучыць ад дурных думак. І ў саміх не хапіла розуму, каб распазнаць зло. Вось і атрымалі сваю адзіноту і нашу беспрытульнасць. Гэта проста справядлівасць, мама. Гэта ўсё справядліва і заканамерна. Мне страшна, мама, разумееш? Не толькі табе там страшна. Мне страшна тут. Я не магу пражыць твоё жыццё. У мяне ёсць сваё, разумееш мяне? Я не магу пражыць чужое жыццё ні за кога. Я хачу пражыць сваё, хоць неяк, калі на свабодзе. І сам, мне не так шмат і засталося. І ведаеце, хоць, можа быць, трошкі не пра тое казаў галоўны герой маці, але тым не менш, можа быць, нават і гэта мелася на ўвазе, што людзі, якія засталіся, яны даволі часта могуць не до конца разумець людзей, якія з'ехалі, лічачы, што ну все, вы ж з'ехалі, у вас там все павінна быць класна, это ж все зашибісь, вы ў спакоі, камфорце і гэтак далей, у поўнай бяспецы, вас не затрымаюць, не пасадзяць у турму, дык чаго вы ныеце. І яны проста не разумеюць таго, што ну окей, вось гэтае пытанне, базавае пытанне бяспекі нейкае у нас закрытае, але тым не менш ёсць іншыя пытанні, якія не адмяняюць нейкага дрэннага стану. То бок окей, у пэўны момант, вось у канкрэтны момант я знаходжуся ў бяспецы і мяне не могуць затрымаць. Але разам з тым мне, напрыклад, могуць адмовіць у відзе на жыхарства. І ў нейкі момант, напрыклад, давядзецца вярнуцца ў Беларусь, дзе ўжо не так бяспечна. Плюс, калі ты жывеш у іншай краіне, ты як быццам бы праходзіш гэтае жыццё на даволі высокім узроўні складанасці. Калі ты жывеш у сваёй краіне, гэта можа быць няпроста, але тым не менш ты ў сваёй краіне, дзе табе ўсё трошкі больш зразумела, таму што ты упісваўся ў гэтае грамадства, у гэтую сістэму з дзяцінства. Ты ўяўляеш, як функцыянуюць нейкія базавыя сацыяльныя інстытуты. Ты ўяўляеш, як працуе паліклініка, як працуе бальніца, як працуе пошта. Збольшага ў іншых краінах гэта ўсё прыкладна падобна, але тым не менш табе трэба наноў вучыць, як функцыянуе грамадства. Таму што яно ўсё ж такі адрозніваецца, і мала таго, што табе трэба вывучыць, як гэта ўсё функцыянуе, плюс гэта трэба зрабіць на чужой мове, на якім бы ты добрым узроўні ёй не валодаў, але тым не менш гэта чужая мова, і табе трэба трошкі больш намаганняў прыкласці для таго, каб зрабіць штосьці на чужой мове. Ну і ў цэлым ты тут сацыяльна менш абаронены, чым у сябе дома, дзе цябе могуць заўжды падтрымаць, дзе побач ёсць бацькі, нейкія сябры. Тут не можа быць, дакладней, можа нікога не быць побач. І ты проста застаешся ў той сітуацыі, калі табе не можа дапамагчы ніхто, акрамя цябе самога. І гэта таксама накладвае асобныя такія хваляванні, таму абсалютна бязглузда казаць, што ну все, вы там з'ехалі, у вас там все добра, сядзіце і маўчыце сабе ў анучку. Гэта абсалютна не так, і мы таксама людзі, якія маюць свае праблемы, свае хваляванні, і яны не меншыя за вашы праблемы. Як ведаеце, людзі, у якіх ёсць дзеці, лічаць, што іхнія праблемы самыя важныя праблемы ў свеце. А калі ты пра нешта расказваеш, чымсьці дзелішся, то не, твои проблемы не важные, бо у тебя няма дзяцей, то какие у тебя могут быть проблемы? Ты один можешь пойти куды хочешь, зрабіць што хочешь. Вось у меня есть проблемы, потому что у меня есть дети, и я не могу там себе чагосьці дазволіць. Але твои проблемы не становятся важнейшими просто от того, что ёсць нейкая рэч, якую ты аднойчы вырашыў, што окей, будуць у мяне дзеці. І я не станаўлюся ад гэтага менш важным чалавекам ад таго, што ў мяне няма дзяцей. Так же, як калі я з'ехала, я не станаўлюся ад гэтага у большай бяспецы.
я просто трошки ў іншым месцы, але ў мяне можа быць нават больш праблем. Так што гэта ўсё такія спрэчкі. Можа быць, тут галоўны герой пра гэта не гаварыў, але гэта тое, пра што хацелася пагаварыць мне. Дзякуй, што паслухалі, я выгаварылася, але далей я буду выгаворвацца яшчэ больш, таму што тут таксама герой разважае на тэму таго, што вось окей, яны размаўляюць з маці, яны, здаецца, блізкія людзі, самыя блізкія, яна яго нарадзіла, здаецца, ён той чалавек, які з яе выйшаў, але чаму ж ім так складана паразумецца? І ён асэнсоўвае, што як можна паразумецца, як можна быць блізкім наогул з чалавекам, які гаворыць на іншай мове. І тут, як быццам бы, ён гаворыць з маці па-беларуску, яна з ім гаворыць па-руску. І тут пра паразуменне, як мне падаецца, мы, дарэчы, трошкі на працы паспрачаліся за гэты эпізод, таму што тут паразуменне вядзецца гаворка пра тое, што яны не проста гавораць на розных мовах, у сэнсе, што яна не разумее, што ён ёй гаворыць, таму што яна дрэнна валодае беларускай. Тут нават нешта больш глыбокае, таму што, як сам далей піша аўтар, дык чаму ты чакаеш любові і разумення ад маці, мову якой ты адрынуў? Пакуль ты не гаворыш яе мовай, у цябе няма там блізкіх людзей. Тут ужо ён мае на ўвазе краіну. І сапраўды многія людзі, якія пераходзяць на беларускую, яны, дарэчы, так даволі агрэсіўна, з чым я вельмі не згодная, пачынаюць адмаўляцца ад рускай мовы, у сэнсе, што ўсё, у мяне ёсць адна родная мова, гэта беларуская. І мне хочацца спытаць, а на якой мове, вельмі малы адсотак людзей, які адкажа, што на беларускай. На якой мове з табой размаўлялі твае бацькі, калі ты нарадзіўся? Якая мова была тваёй першай, на якой ты сказаў першыя словы, на якой цябе выхоўвалі? Вельмі малы адсотак людзей, у якіх сапраўды гэта будзе беларуская мова. Таму што, ведаеце, родная мова, насамрэч, гэта вельмі глыбокае паняцце, яно такое міждысцыплінарная і няма такога пэўнага вызначэння, што такое родная мова канкрэтна. І мне падаецца, што ўсё ж такі чалавек можа вызначаць для сябе, але тым не менш, вось у маім уяўленні родная мова гэта, па-першае, тая мова, на якой ты пачаў сваё жыццё, якую ты засвоіў без нейкага знешняга навучання, то бок вось якой ты не вучыўся па падручніках, а ты нарадзіўся, з табой на ёй гаварылі, і ты неяк сам пачаў гаварыць на ёй, рабіць свае першыя спробы маўлення, не карыстаючыся яшчэ ніякімі там падручнікамі і слоўнікамі. І зразумела, што для большасці з нас, будзем шчырымі, гэта руская мова. Магчыма, камусьці з вас сапраўды пашанцавала нарадзіцца ў беларускамоўнай сям'і. У мяне не было такой асалоды. Мае бацькі рускамоўныя, і беларускую мову я пачала чуць, на вуліцах, зразумела, у транспарце дзесьці яшчэ. Я чула такую напаўтрасянку ад сваіх бабуль-дзядуль у вёсцы, і потым у школе ўжо ў нас пачаліся ўрокі беларускай мовы. Але мае бацькі ад нараджэння размаўлялі са мной па-руску. Я засвоіла там нейкія першыя песні, калыханкі, вершыкі, вось гэта вось усё па-руску. І таму я не магу адмовіцца ад гэтага і сказаць, што не, руская, ніколі у мяне не было яе ў жыцці, выкіньце яе, яна мне не патрэбная. Але з іншага боку, родная мова гэта тая мова, якую ты выбіраеш сабе сам, мова твайго паўсядзённага ўжытку, якую ты выкарыстоўваеш, якую ты асэнсоўваеш роднай. І зразумела, што гэта мова для мяне беларуская, гэта мова майго мыслення, мова майго гаварэння і мова майго паўсядзённага ўжытку ўжо шмат гадоў. То бок па-беларуску я гавару больш, чым па-руску ўжо, калі скласці ў суме гады майго жыцця і колькасць майго маўлення па-беларуску, хутчэй за ўсё яно перавысіла за ўсё жыццё колькасць майго гаварэння і выкарыстання рускай мовы. І таму я не магу так адназначна адмовіцца ад рускай мовы, сказаць, што не, ўсё, яе ніколі не існавала ў маім жыцці, таму што гэта крывадушна, гэта неправільна. Окей, вы можете не называць рускую мову сваёй роднай, але тым не менш вы не можете яе адрынуць так, як быццам бы ў вашым жыцці яе ніколі не было, і расказваць усім, хадзіць, што вось, заўжды камунікаваў толькі па-беларуску, мая родная першая беларуская, і ўсё. Таму што гэта, будзем шчырыя, гэта поўная хлусня. Але цяпер, напрыклад, руская мова мне сапраўды не патрэбная, я ёй не карыстаюся, я не памятаю, калі апошні раз я неяк так паўнавартасна гаварыла па-руску, калі ў мяне неяк была патрэба
размовы з чалавекам, які не валодаў іншымі мовамі, з якімі мы маглі б паразумецца, мне прыйшлося гаварыць па-руску, я адчула сябе трошкі разумова адсталай, проста таму што я ўжо развучылася функцыянаваць у рускай мове нейкімі доўгімі звязнымі сказамі. А мне яшчэ давялося камунікаваць на маю прафесійную тэматыку, у якой многую тэрміналогію я ўжо па-польску лепш ведаю, чым па-руску. І тут сапраўды, мне здаецца, чалавек адчуў, што я не асабліва разумная, а мне хацелася сказаць, што эй, камон, ты проста не ведаеш, якая я дасціпная на маёй роднай мове, на якой я камунікую пастаянна, на беларускай. Вось такая доўгая мая размова. Мне здаецца, што нават я ўжо неаднаразова яе ў падкасці закранала, але ніколі не будзе лішнім пагаварыць на гэтую тэму, каб проста людзі не займаліся трошачкі такі... Не, ну калі ім падабаецца, хай займаюцца гэтым такім самападманам, гаворачы, што рускай мовы няма і ў іх... Ну, можа быць, цяпер і няма, але тым не менш, калісьці яна была, і ўсё ж такі давайце адчуваць павагу да ўласнага мінулага, скажам так. Ну і калі вяртацца да размовы галоўнага героя з маці, тут ён даведваецца, што да іх у госці нехта прыходзіў, нейкі сябар, які прадставіўся Раманам Некрашевічам, то бок сказаў, што яго завуць дакладна так жа, як і нашага героя. І нібыта хацеў пагаварыць з маці, але яна яго не пусціла. І тут наш галоўны герой разумее, што вось і ў ягоны дом прыйшла гэтая бяда пад назвай праграма з вялікай літары, і гэта значыць, што цяпер трэба нешта рабіць, нешта зразумець, як цяпер пазбавіцца гэтага чалавека, які прыйшоў на ягонае месца дажываць за ягонае жыццё. А далей наш галоўны герой сутыкаецца з праблемай таго, як апісаць свайму берлінскаму сябру Енцу тое, што адбываецца ў Беларусі, вось гэтую праграму, што ёсць людзі, якія прыходзяць на іх месца, каб за іх дажываць іхняе жыццё. Ён сутыкаецца з праблемай таго, што не ведае, як па-нямецку сказаць слова «дажыць». Таму што, калі гэта перакладаць, то атрымліваецца «дажыць». У сэнсе дайсці да нейкай кропкі, пражыць да пэўнага пункту. Як ён піша, выходзіць або ацалець, або пражыць да пэўнага пункту, або перажыць. Але славянскі прэфікс «да» здольны на большае, як і ўсе кафкіянцы. Часам ён намякае на злавесную прысутнасць іншага, і да такога ўварвання, такой скажонай лёгікі, чужыя мовы аказваюцца не гатовы. Ён разумее, што ў нямецкай мове няма слова з гэтым значэннем, маецца на ўвазе, што дажыць не дайсці да нейкай кропкі, напрыклад, ён дажыў сваё жыццё і ўвесь час быў там настаўнікам. А маецца на ўвазе, што вось ёсць жыццё, прыходзіць нейкі чалавек, вось тваё жыццё, прыходзіць нейкі чалавек на тваё месца і дажывае за цябе тваё жыццё, а ты ў гэты час дзесьці там наводшыбе гісторыі і свайго жыцця. І вось з гэтай праблемай ён сутыкнуўся, спрабуючы апісаць, што адбываецца. Герой, канешне, гэты Енц не надта зразумеў яго, трошкі так паблажліва, мне здаецца, на яго паставіўся. Ён не асабліва паверыў гэта, таму што, маўляў, каму ты патрэбен, ты і твая біяграфія, каб яшчэ за цябе дажываць тваё не самае прыемнае вясёлае жыццё. Дарэчы, люблю адкрываць нейкі новыя цікавыя факты, чытаючы кнігу. Напрыклад, тут цікавы факт пра Рэйхстаг. Калі вы не ведалі, што ў Другую сусветную вайну там быў радзільны пункт і ёсць берлінцы, у якіх у пасведчанні аб нараджэнні так і напісана, што яны нарадзіліся ў Рэйхстагу. Вось цяпер і вы пра гэта ведаеце. А далей герой апісвае маўленне адной маладой украінкі, якая гучна размаўляла па тэлефоне, размаўляла па-расейску, і яе маўленне было просто спрэс запоўненае нямецкай лексікай, і гэта гучала так: «Мама, да пойми ты, наконец, это мае жыцця». Ну, тут атрымліваецца не толькі немецкими, але еще и украинскими словами. «Моя Eigen Lebens. Какая разница, сколько он зарабатывает? Зато он меня понимает. В джоб-центр со мной ходит. Он такой хороший, дуже такой нетерцуп, я тебе говорю. У нас уже Энгибот есть. Все получится. Так что не треба ля-ля. Мама, будь ласка, ты о себе подумай краще». Договорились? И я зразумела, что, мабыць, многие из нас гучаць падобным чынам, калі размаўляюць з нейкімі сваімі знаёмымі, таму што я зразумела, што мы часта ў размовах з сябрамі, якія жывуць у Польшчы, выкарыстоўваем вельмі шмат польскіх слоў, проста таму што так хутчэй і лягчэй, таму што прасцей сказаць штосьці па-польску, таму што ты карыстайся гэтым паўсядзённым жыцці па-польску, і ты ходзіш у гэтую арганізацыю і гаворыш там па-польску. Ты не гаворыш у ёй па-беларуску, таму беларускае слова ў цябе як быццам бы дзесьці на больш далёкай паліцы, вось на больш нізкую паліцу высунутыя тыя словы, якімі ты актыўна карыстаешся, твой слоўнікавы запас на той мове, на якой ты імі карыстаешся, а як бы на іншых мовах гэтыя словы таксама ёсць, але яны там засунутыя, магчыма, трошкі глыбей на гэтых паліцах. Дарэчы, для ўсіх прыхільнікаў клубу «Анягош» на 73-й старонцы слова «анягош» уплішчылася і ў гэты тэкст.
Ну, далей нашыя героі вырашаюць все ж таки праверыць, што адбываецца там у іхняй кватэры, бо ў іх у Мінску засталася кватэра, у якой яны жылі. Яны вырашаюць пытаць нейкіх сваіх сяброў знаёмых, якія яшчэ засталіся ў Беларусі, каб тыя неяк схадзілі, паназіралі, пападглядвалі ў вокны, паглядзелі, што ж там адбываецца, што гэта за людзі, якія жывуць замест іх. І яны знаходзяць нейкую адну сваю знаёмую, якая ідзе да іх і кажа, што бачыла, што там гарэла святло і нехта стаяў на вашым балконе. Яна зрабіла ім фоткі, ну і такім чынам як быццам бы пацвердзіла іхнія страхі. Ну і гэтаму камусьці яны далі імя Беласнежка. Адсылка тут вельмі простая да казкі Беласнежка, якая трапіла ў дом гномаў, не ведаючы, хто гэта такія, паела з іхніх талерак, паклалася на іхні ложак, і ў выніку гномы яе знайшлі. Ну і вось такім чынам Беласнежка таксама зайшоў у чужы дом, пачаў жыць чужое жыццё, есці чужую ежу, і такім чынам стаў Беласнежкам. Ну, а паміж гісторыямі пра праграму і пра Беласнежку Агня і Раман жывуць сваё жыццё. Раман водзіць экскурсіі, і гэтая кніга насамрэч поўная вось такіх цікавых фактаў пра Берлін, не толькі тых пра Рэйхстаг, што я вам расказала, але і іншых нейкіх гісторый пра дзіўных людзей, якія жылі. І цікава, што Раман праводзіць свае экскурсіі толькі па адным разе. Ён не праводзіць нейкія базавыя банальныя экскурсіі, паглядзіце налева, вось гэта Рэйхстаг, паглядзіце направа, гэта там тэлевежа, яшчэ штосьці. Ён прыдумвае нейкія цікавыя сюжэты гісторыі з рэальна існуючых персанажаў, з рэальна існуючых людзей і расказвае, што яны рабілі ў тым ці іншым раёне, і ён праводзіць гэты экскурсіі для рускамоўных, і такім чынам экскурсіі ў яго атрымліваюцца вельмі спецыфічныя, але тут вельмі шмат цікавых фактаў пра Берлін у гэтай кнізе. Мы трошкі перамясціліся ў часе і прасторы, але працягваем чытаць гэтую кнігу, і нашыя персанажы вырашаюць пазнаёміцца з тымі, хто цяпер жыве на іх месцы ў іх кватэры, ў іх горадзе. У чаце свайго дома яны знаходзяць аб'яву ад чалавека па імені Раман Некрашевіч, які прадае ложак. І у нашых герояў адразу такая рэакцыя, што ён прадае наш ложак, на якім мы з табой спалі, вось ён вырашыў прадаць. І там ёсць кантакты, і яны вырашаюць пазваніць. Дакладней, Раман, галоўны герой, вырашае пазваніць свайму, як назваць, не клону, ну, карацей, пазваніць Беласнежку. І на гэтым заканчваецца першая частка пад назвай «Экскурсіі па Берліне». І пачынаецца частка нумар 2 пад назвай «Праграмісты». І мне вельмі падабаецца тэрмін, які атрымаўся, таму што гэта людзі, якія ўдзельнічаюць у праграме, і таму яны праграмісты. Слова, якое ў наш час набыла, ну, нейкі час таму набыла нейкае сакральнае значэнне, што калі у цябе пытаюцца, кім ты працуеш, і ты адказваеш, што ты праграміст, то гэта адразу вялікая павага да цябе ўзнікае, людзі пачынаюць па-іншаму ставіцца да цябе, таму што як быццам бы у нашым успрыманні праграміст гэта нешта такое ганаровае, гэта прафесія, якая сапраўды гучыць вельмі важна. Ну а тут праграмістамі сталі людзі без нейкіх нават навыкаў пэўных, якія вялі, магчыма, не асабліва паспяховае жыццё ў сябе на радзіме. Там далей трошкі будзе пра гэта, пра тое, з якіх умоваў гэтыя самыя праграмісты прыехалі на месца нашых галоўных герояў. Ну а вось цяпер яны атрымліваюць такое трошкі нават ганаровае званне праграмісту. І гэты раздзел, гаворка ў ім пачынае весціся ўжо ад імя гэтых людзей, якіх насамрэч звалі Саша і Таня. Забаўна, што іх звалі так, як персанажаў расійскага серыялу «Саша, Таня». Ён так называўся? Я не ўпэўнена, але я думаю, што, можа быць, вы зразумелі, пра што я гавару. Ну і яны ўпершыню заходзяць у сваю новую кватэру. Зразумела, што гэта не палац, але яны вось апісваюць, як яны жылі ў сваім прыцэпіне расійскім, адкуль яны прыехалі. У прыцэпіне яны пакой здымалі 12 метраў, проста каля заводу ў двухпавярховым бетонным блоку пад працеклым дахам. Калі брат Бора ў іх начаваў, даводзілася шафу да сцяны адсоўваць і лядоўню на калідор выносіць. Добра, што брат Бора больш да іх не хадок. А тут было цёпла, гэта раз, суха, гэта 2, ніякага Боры, гэта 3. А галоўнае, тут быў Мінск, горад, які даўно яму сніўся, рай. І зразумела, што людзі, якія пераязджаюць з Беларусі, пераязджаюць з Мінска ў нейкую іншую краіну, яны часцяком едуць за лепшым жыццём.
Але цікава, што ёсць людзі, якія жылі ў нашмат горшых умовах, для якіх Мінск гэта рай. Я не кажу, што ў Мінску нешта дрэннае, проста, ну, вы разумееце, як гэта працуе, калі ты жыў у вёсцы з туалетам на вуліцы, то для цябе пераехаць у любую, нават самую, скажем так, задрыпаную кватэрку дзесьці на водшыбе ў Мінску, гэта ўжо будзе вялікі ўздым, вялікае дасягненне. Але калі ў Мінску у цябе было даволі добрае жыццё, з добрай працай, з кватэрай у добрым раёне даволі вялікай, то калі ты хочаш неяк развівацца, табе хочацца рухацца далей, то зразумела, ты глядзіш на нейкія іншыя краіны, у якіх узровень жыцця яшчэ больш высокі. Але, паўтаруся, калі ты з чаго там, з пакою 12-метровага пакою у Прыцэпіне, не ведаю, што гэта вёска, гарадскі пасёлак ці што, але калі ты адтуль, то кватэра ў Мінску, нават маленькая, цесная, цалкам цябе задаволіць. Ну і паўтаруся, што гэтых нашых герояў завуць насамрэч Саша і Таня, але той самы Саша, які цяпер Раман, ён вельмі неадэкватна рэагуе на сваю жонку, якая часам па звычцы называе яго ранейшым іменем. Ён заўжды вельмі абураецца на жонку за тое, што яна не можа вывучыць новае сваё імя, таму што яе звалі Таня, а цяпер яна стала раптам, як яна перабірае генія, агонія, што-то такое, Агнія. Вось такое у яе цяпер новае імя. Рома ўсё ж такі, мне здаецца, больш звыклае імя. Ну, а для таго, каб якасна пражыць гэтае новае жыццё з новымі імёнамі ў новай кватэры, ў новай краіне, ім трэба цалкам забыць жыццё папярэдняе. Таму новы Раман, ён пастаянна нагадвае жонцы, калі яна ўспамінае штосьці з іхняга мінулага жыцця, ён нагадвае ёй, што «А што гэта ты такое кажаш? Я Раман». Дзе гэта? Якое Прыцэпіна? Не было ніякага Прыцэпіна. То бок ён усяляк стараецца выцесніць са сваёй памяці, з памяці жонкі, каб нават выпадкова ў размовах нідзе не ўсплывала тое, што у іх было там нейкае іншае жыццё, а цяпер гэта нейкае новае жыццё. Не, як быццам бы ўсё жыццё яны жылі вось гэтым жыццём Рамана Некрашевіча і Агніі Бортнік. Але ведаеце, як быццам бы часам у эміграцыі гэта даволі добрая тактыка, не тое, каб цалкам выкрэсліць са свайго жыцця ўсё тое, што было раней, але прынамсі зрабіць гэта менш пакутлівым, таму што я ведаю людзей, якія пераехаўшы, ну, калі яны пераязджалі, назовём гэта не паводле ўласнага жадання, а былі вымушаныя, ну, не тое, каб уцякаць, але былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі. Яны, ну, больш-менш выбіралі, куды яны хочуць паехаць, але часцей за ўсё не. І гэтыя людзі, жывучы ў гэтай краіне, яны бачаць у ёй толькі негатыўныя моманты. Яны усяляк стараюцца, вось там далей, дакладней, раней, у пачатку, Альгерд пра гэта пісаў, што яны усяляк вось гэтую чужасць гэтаму месцу, яны культывуюць яе. Ім не падабаецца мова ў краіне, якой яны жывуць. Яны не вучаць гэтую мову, яны усяляк абстрагуюцца ад нейкага культурнага жыцця. Яны ходзяць выключна на нейкія тусоўкі эмігрантаў, такіх жа, як яны. Яны ў асноўным акружаюць сябе людзьмі, якія таксама прыехалі з Беларусі ці з нейкіх там іншых краінаў, на мове, на якой яны гавораць, то бок, не ведаю, з Украіны, з Расіі. І гэта людзі, якія абсалютна не спрабуюць інтэгравацца, і пры гэтым яны яшчэ і робяць сабе горш, бо, ладно, окей, зразумела, што ты не можаш адразу так лёгка ўступіць у новае жыццё на іншай мове, шукаць сабе нейкіх сяброў на гэтай мове, але прынамсі, што вы можаце зрабіць для сваёй псіхікі, каб крыху зрабіць сваё жыццё больш лёгкім у эміграцыі. Вы можаце проста не думаць кожны дзень пра тое, што «Ой, як хацелася б сёння раніцай на выхадных устаць і пайсці купіць гэтых цудоўных памідорак на камароўскім рынку». Проста трэба як бы змірыцца з думкай пра тое, што ну не, у вас няма магчымасці пайсці на камароўскі рынок, у вас няма магчымасці паглядзець на нацыянальную бібліятэку, прайсціся па праспекце Незалежнасці ад цырка да парка Горкага, хаця гэта амаль побач. Ну, карацей, вы зразумелі, бачыце, вот я ўжо пачынаю губляцца ў беларускіх лакацыях, але пры тым, што вы можаце па гэтым сумаваць, але проста не трэба рабіць з вашага суму культ. І зразумела, што тут у гераіні трошкі іншая сітуацыя, ўсё ж такі яна жыла нейкае сваё жыццё, а тут раптам ёй трэба перанесціся проста таму, што яе муж прыдумаў паўдзельнічаць у нейкай праграме, але з іншага боку, гэта ж таксама па сутнасці эміграцыя. І калі людзі
у іншай сітуацыі ў эміграцыі могуць працягваць весці сваё жыццё, то бок мы пераехалі з Беларусі ў Польшчу, і хтосьці пакідае сваю прафесію, проста развіваецца ёй у новай краіне. Тут чалавеку наогул далі іншае імя, і зразумела, што з гэтым вельмі няпроста змірыцца. Адна справа, калі ты працу мяняеш, калі ты вымушаны, напрыклад, змяніць прафесію, таму што твая ранейшая прафесія ніяк не прыдасца табе ў новай краіне, ты шукаеш нешта іншае, а іншая справа, калі табе трэба наогул змяніць імя і удаваць іншага чалавека, рабіць выгляд, што ты проста нейкая іншая жанчына. Але ўсё ж такі нашы героі неяк стараюцца адаптавацца, і Раман нават чытае біяграфію таго Рамана, які цяпер знаходзіцца ў Германіі. Тут ягоная характарыстыка. Некрашевич Роман, ученик 11 класса. Роман – человек скорее гуманитарного склада. Много читает, следит за общественно-политической жизнью и бла-бла-бла. Далее вось такія радкі пра гэта. Чытаючы гэта, наш Роман, который праграміст, ён разумее, што ён нават трошкі зайздросціць, што, ў прынцыпе, у яго даволі неблагое жыццё было, але потым ён сам себе спыняе і кажа: дык все, чо мне зайздросціць, гэта цяпер маё мінулае, цяпер гэта мая біяграфія Рамана з 11 класа, і гэта ён быў такім цудоўным, гэта ён цікавіўся грамадска-палітычным жыццём, і ўсё. Таму што ў яго самога, у ягонай прыцэпінскай школе нумар 2 было не так класна, яго білі, і ў яго было жыццё нашмат горшае, але цяпер ён можа забыць пра гэта і замясціць гэтыя ўспамінамі пра тое, што ён быў Романам Некрашевічам, цалкам сабе неблагім 11-класнікам, ну і зразумела, што, хутчэй за ўсё, папярэднія гады школы ён таксама правёў няблага. І тут Роман праграміст расказвае, што наогул ён чытаць-то не асабліва любіў, але ў яго была любімая кніга, якую ён чытаў, і гэта кніга пра афеняў. Афеніі — гэта такія вандроўныя гандляры, якія прыдумалі сабе сваю мову. Вось, калі вы чулі слова афеня, то гэта акурат адтуль. Гэта такі таемны жаргон, каб яны маглі гандляваць без сведкаў, каб ніхто не разумеў, пра што яны гавораць. І вось вельмі зацікавіла Рамана гэта вось тое, што якраз яны паміж сабой гаварылі такім чынам, што ніхто іх не разумеў. Ну і далей гэтыя афені яшчэ часам будуць усплываць у кнізе, таму што з гэтай мовай афеняў будзе параўноўваць беларускую мову наш галоўны герой, які сам з Расіі, і таму беларуская мова для яго гэта нейкі цуд. Але часам ён натыкаўся на сляды гэтай самай іхнай мовы. Яе странныя слова былі раскіданыя паўсюль, на шыльдах і ўказальніках, нібы хтосьці, ідучы па цёмным лесе, рассыпаў па сцежцы гарох, каб знайсці дарогу назад. Уласна кажучы, ён не меў нічога супраць. Мова дык мова. Яна яму не замінала. Яна тут наогул нікому не замінала, бо яе было так мала, што не захочаш, дык і не заўважыш. І ўсё ж Раман не мог пазбавіцца адчування, што тыя, хто прыдумаў гэтую мову, помсцілі правілам нармальнага языка і наўмысна пісалі малако, вакзал і праспект, каб насаліць колішнім настаўнікам. Садзісь, кол. І таму ён называе беларусаў апошнімі афенямі, таму што як быццам бы вакзал, который праз О, ён ва ўсіх вакзал. Усе карыстаюцца гэтым вакзалам, усе ідуць на той жа вакзал. І калі ты ідзеш на вакзал праз А, то гэта ўжо як быццам бы ты абраны, прыналежны, бо не ўсе ідуць на той вакзал праз А. І цікава, як закальцоўваецца сюжэт, таму што ў першай частцы наш Раман, які нямецкі Раман, ён пасля таго, як даведаўся пра існаванне праграмы, хадзіў да беларускага пасольства ў Германіі. А тут у другой частцы Раман, які праграміст, ён хадзіў да пасольства Федэратыўнай Рэспублікі Германія. Ён разглядаў, як там што выглядае, і нават задумваўся пра тое, што можна неяк атрымаць візу, задумваўся пра тое, што можна з'ездзіць у іншую краіну, і потым, прыйшоўшы дадому, вечарам ён пытаўся ў сваёй жонкі, ці хацела б яна паехаць за мяжу, і тут яны ўжо разважаюць пра тое, што, можа быць, калі ўсё скончыцца, можна бы спрабаваць і за мяжу паехаць. Але бачыце, у людзей з паляпшэннем узроўню жыцця як быццам бы павышаюцца нейкія запыты да гэтага жыцця, таму што, хутчэй за ўсё, жывучы ў сябе ў прыцэпіне, яны нават і не думалі пра тое, што могуць кудысьці паехаць за мяжу. А тут як быццам бы раз атрымалася даехаць да Беларусі, трапіць у Мінск, які, здаецца, у параўнанні з Прыцэпіна даволі цывілізаваны горад, а тут ужо адкрываюцца і новыя гарызонты. І, можа быць, тут ужо і можна зразумець тых людзей, якія вырашылі з Беларусі паехаць кудысьці далей у пошуках яшчэ больш класнага жыцця. Ну і далей ужо зразумелыя нам гэтыя кпіны, я не ведаю, жарты з беларускай мовы, што Агнія сустрэла слова з сабойка, ёй яно вельмі спадабалася, што яно такое даволі смешна, але Раман ёй кажа, што нармальнае слова, нічога такога няма, офінскае слова з сабой, значыць сабойка, ўсё лагічна.
Дарэчы, Раман у нас стаў працаваць далакопам, ён капае магілы, а Агнія працуе выхавацелькай у дзіцячым садку. Ну і зразумела, што ўсё ж такі псіхалагічна гэта не самая тыповая сітуацыя, таму да іх прыстаўляюць такога псіхолага, да якой яны могуць схадзіць, каб пагаварыць, яна трошкі іх супакоіць адносна таго, што адбываецца, і яны тут трошачкі ўгараюць з таго, што у псіхолага прозвішча Грудастая, ім цікава, гэта яе прозвішча уласнае ці гэта прозвішча па мужу. Ну і яны прыходзяць да гэтай псіхалагіні, і яна ім расказвае пра тое, што для іх гэта такі неверагодны шанец пачаць новае жыццё, што не ўсе маюць такую магчымасць, што гэта можа быць падобна да эміграцыі, але як быццам бы ў эміграцыю вы цягнеце за сабой усё сваё мінулае, адказнасць сваю, нібыта ў вас ёсць жыццё нейкае іншае, і вы прыйшлі ў новае жыццё, і вы такія чужыя сярод сваіх, але у іх зусім іншае, што вы нікога не кідалі, вы, наадварот, дапамаглі людзям, вы за іх вырашылі пражыць жыццё. І гэта настолькі падманліва, то бок зразумела, для чаго гэта гаворыць гэта жанчына-псіхолог, але разам з тым яна сапраўды падмяняе паняцці. І можна сказаць, што гэтыя персанажы таксама ў эміграцыі, бо ў іх было сваё жыццё, яны жылі ў сваёй краіне, у іншай краіне. Няхай мова гэтай краіны падобная, у сэнсе такая ж часткова, яна не асабліва адрозніваецца, і ў прынцыпе краіны, можна сказаць, чымсьці падобнае, але тым не менш яны знаходзяцца ў эміграцыі, трэба называць рэчы сваімі словамі. Яны кінулі тое жыццё, якое ў іх было, яны кінулі сваіх сяброў, яны кінулі гэтага Бору, які ў іх часам спаў у іхнім невялікім пакоі, і яны пераехалі, кінуўшы ўсё, але такі яшчэ горшы мінус псіхалагічны для іх, што яны не могуць звязацца са сваімі сваякамі, не могуць звязацца са сваімі сябрамі, у адрозненне ад тых Рамана і Агніі, якія ў Германіі. Яны могуць патэлефанаваць маці, могуць патэлефанаваць сябрам, і псіхалагічна гэта нашмат прасцей, у іх не абарваныя ўсе кантакты, бо яны не хацелі іх абрываць. А тут у цябе няма іншага варыянту, ты вымушаны, пераехаўшы ў новую краіну, зрабіць так, каб ніхто з тваіх сяброў не даведаўся, што ты пераехаў. Ты проста аднойчы знікаеш і нават свайму брату не гаворыш пра гэта. Таму вось тое, што іх супакойвае псіхолог, гэта з аднаго боку зразумела добра для іх псіхалагічнага стану, але гэта абсалютнейшы падман. Яны такія ж эмігранты, як і іншыя Раман і Агнія, якія жывуць у Германіі. Толькі з той розніцай, горшай розніцай, што яны гэтае жыццё сапраўды не выбіралі, і яны ж не ведалі, яны ж не падбіралі сабе тых персанажаў, за якіх яны будуць дажываць. Ім падабралі, хутчэй за ўсё, нейкіх падобных, каб таксама была пара прыкладна такога ж узросту, і яны не тое, каб асабліва выбіралі, чым будуць займацца, хаця, здаецца, гэты Раман, ён так і быў далакопам у сябе на радзіме. Так, ён быў, так, я ўспамінаю, што ён сапраўды ж пазнаёміліся на пахаванні маці гэтай новай Агніі, бо ён капаў для яе магілу. Але тым не менш, яны не выбіралі свае імёны, яны не выбіралі многае з таго, дзе будуць жыць, хаця яны могуць прадаць гэтую кватэру. Ну, карацей, я думаю, што вы зразумелі мой пасыл. Іхняя эміграцыя як быццам бы крыху горшая, хоць яны спрабуюць знайсці ў ёй нейкія глыбокія сэнсы, як быццам бы гэта нейкая вельмі пачэсная справа. І ведаеце, так часта здараецца ў кнігах, што паміж радкоў часам праскоквае нейкі эпізодзік, нейкія такія невялічкія моманты, якія не звязаныя з тым, што наогул адбывалася дагэтуль, проста нейкая дробная заўвага. І мы не звяртаем на яе ўвагу, а потым у канцы яна нарэшце выліваецца ў нейкі сэнс, і ты пачынаеш успамінаць, што ага, здаецца, я гэта дзесьці бачу. Часам для гэтага кнігу трэба прачытаць 2 разы, але часам і пасля першага прачытання у вас пад канец гэтай нітачкі могуць звязацца. І тут на працягу гэтай кнігі перыядычна наш галоўны герой Раман, які нямецкі Раман, успамінае нейкага мёртвага жураўля, які быў у ягоным жыцці. І толькі пад канец мы зразумеем, што мелася на ўвазе, таму што ён, напрыклад, пачуўшы прозвішча Журавель, пабачыўшы яго дзесьці на могілках, напрыклад, пахаваны нейкі чалавек з такім прозвішчам, ён успамінае, што ага, у мяне таксама быў там нейкі журавель, але пакуль пра гэта не расказвае. Гэта тая стрэльба, якая стрэліць у самым канцы. Ну і чым жа скончылася тое тэлефанаванне наконт канапы. Раман з Германіі патэлефанаваў Раману ў Беларусь, як быццам бы хоча купіць канапу, але не стрымаўся і
пачаў яму трошкі пагражаць. Першая размова іх скончылася абрывам сувязі нібыта, але далей яны паразмаўляюць яшчэ не раз. Ну і таксама жонка Беласнежкі пагаворыць з Агняй, нямецкай Агняй. Бо, маўляў, гэтыя мужчыны не могуць ні пра што дамовіцца, давай мы з табой як жанчына з жанчынай пагаворым, мы больш мяккія, бо гэтыя адразу пачынаюць прычацца, сварыцца, а мы з табой можам усё высветліць спакойна. Ну, а дзесьці ў сярэдзіне кнігі ўзнікае трошкі эпізод, які, шчыра кажучы, мяне так трохі зачапіў. Зачапіў не таму, што гэта нешта мне блізка, а зачапіў непрыемна, таму што я не асабліва люблю такія штукі. Тут наш галоўны герой абмяркоўвае беларускую літаратурную тусоўку ў Берліне. Паколькі ягоная жонка паэтка, яна ходзіць рэгулярна на розныя літаратурныя вечары, а ён, як экскурсавод, у прынцыпе, ад свету літаратуры чалавек далёкі, але тым не менш ён ходзіць падтрымаць жонку і, адпаведна, назірае за тымі персанажамі, якіх ён там бачыць. І для яго гэта ўсё вельмі дзіўныя персанажы, і тут момант, які мне не асабліва спадабаўся, гэта момант з называннем канкрэтных персанажаў, няхай яны і схаваныя пад нейкімі такімі пераробленымі прозвішчамі, напрыклад, нейкая паэтка Вольга Хлоп'ева, альбо Ольга Гудрыцкая, берлінская беларуская эсеістка, або актывістачка пад псеўданімам Дзірка Баран. Ну, то бок, імёны расшыфроўваюцца, яны, ну, сярод у апісанні іх чытаюцца канкрэтныя людзі, але гэта, ну, такое, ведаеце, як быццам бы не самы прыемны момант. Калі ўжо хочаш кагосьці назваць дрэнным словам, назаві яго па імені. Але з іншага боку, гэта літаратура, і можна сказаць, што вам усё падалося. Я нікога канкрэтнага не меў на ўвазе. Хаця тут быў даволі забаўны эпізод, звязаны з беларускай літаратурай. Аднойчы яны паехалі з жонкай у Польшчу на нейкі вечар дыяспары. Там былі літаратурныя чытанні, і у нашага галоўнага героя было шмат што сказаць наконт гэтых чытанняў, таму што многія вельмі слаба валодалі беларускай мовай, асабліва сучасныя паэты, якія чыталі вершы, як быццам бы ў іх была родная мова на ўзроўні А2. І ў Мінску ім тая беларуская літаратура была не патрэбная, а вось у Варшаве яны ахвотна куплялі беларускія кніжкі проста таму, што ім трэба было падтрымаць нешта сваё. Ну і вось адна такая неафітка пачала чытаць са сцэны верш «Спадчына». І вось такім чынам яна прачытала Купалу. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандаламі. Зразумела, што Раман, пачуўшы гэта, засмяяўся. Ён папрасіў, каб яна яшчэ раз прачытала пра гэтых вандалаў. І яна павучальна яму сказала, што вандалы — гэта русіфікатары, цемрашальнікі, бескультурныя людзі, ворагі нашай беларушчыны. Пра іх пісаў Купала. Сярод цемры, глушы і беспамятных вандалаў нам усім свеціць спадчына. Ну, калі вы не зразумелі, у чым тут сэнс, рэч у тым, што сярод цемры і глушы яму свеціць між вандоламі, а не між вандаламі. Я вам неяк расказвала гісторыю пра то, як мой малодшы брат вельмі любіў у дзяцінстве спяваць нейкія дарослыя песні, якія чуў ад бацькоў, але ён не ведаў многіх слоў, і таму ён замяняў іх на нейкія падобныя, таму замест калейдаскопа душы, бо ён яшчэ тады не ведаў, што такое калейдаскоп, але аднекуль ведаў слова фанендаскоп, таму у песні ён спяваў пра фанендаскоп тваей душы. Яшчэ адна рэч, акрамя таго жураўля, якая перыядычна на старонках кніг узнікае, гэта неверагоднае жаданне галоўнага героя пакурыць. Ён у самым пачатку твора пастанавіў, што кіне курыць і пачне бегаць, і вось усю кнігу проста вы на фізічным узроўні адчуваеце пакуты галоўнага героя, якому хочацца пакурыць. Але ён сябе стрымлівае. Ён ведае месца, дзе прыхаваны пачак з пустой цыгарэтай, і гэта просто гэты пачак ляжыць, і ён прыбягае, ён можа адкрыць яго, панюхаць, наколькі я памятаю, гэты пах. І людзі, якія навокал кураць, ён можа занюхнуць гэты пах, але сам ён ўсё ж такі трымаецца. Але сапраўды, як я сказала, на фізічным узроўні ты адчуваеш гэтыя пакуты кожны раз, калі ён згадвае, што ягонае жаданне курыць нікуды не знікала. Ну, а якім чынам наш герой ўсё ж такі вырашыў забіць гэтага Беласнежку, калі ў яго няма магчымасці паехаць у Беларусь, няма магчымасці заказаць кіллера, тым больш, што ўсё ж такі гэта трэба зрабіць неяк самому. Ён сам у пачатку разважаў, што кожны чалавек мусіць у сваім жыцці выбраць аднаго чалавека, якога хоча забіць, і зрабіць гэта, забіць яго. Ўсё ж такі гэта павінна адбывацца самастойна.
Для пачатку ён, пачуўшы ад адной іх знаёмай пра рэлігію вуду, ён вырашыў зрабіць ляльку вуду Беласнежкі. Ён зрабіў з чорнай тканіны, выкарыстаўшы адну з торбаў шопераў. Ён выразаў фігурку, выразаў яму вочкі і прыклеіў яго да свайго тэлефона. Ну, а як вы ведаеце, на прымітыўным узроўні для таго, каб гэта лялька спрацавала, патрэбныя нейкія дэталі чалавека, можа быць, нейкія валасы, пазногці, што-небудзь такое. А у галоўнага героя быў толькі голас, таму ён і прыляпіў да тэлефона ў надзеі, што калі ў наступны раз патэлефануе Беласнежка на ягоны нумар, то гэтая лялька злучыцца з голасам і, магчыма, гэта спрацуе. Зразумела, што гэта ўсё было зроблена несур'ёзна, але нейкае такое значэнне сімвалічнае для персанажа мела. Працягваючы размовы пра дыяспару, пра людзей, якія жывуць за мяжой і стараюцца ўсяляк адмежавацца ад таго, што было ў іх у Беларусі на радзіме, тут герой успамінае эпізод, як сабраліся эмігранты і абмяркоўвалі тое, што калі атрымліваеш нямецкае грамадзянства, ты можаш узяць сабе нямецкае імя. Наколькі я ведаю, калі атрымліваеш польскае грамадзянства, таксама можаш сабе перарабіць імя, і калі ты Андрэй, можаш стаць Анджаем. Кацярыны могуць стаць Катажынамі і гэтак далей. І тут у Германіі тое ж самае, калі ты Кацярына, калі табе не падабаецца, што ты ў пашпарце запісаная нейкая Кацярына какая-то, Кацяра, як кажа адна з гераінь, то ты можаш узяць сабе імя Катрін. А калі ты Аляксей, можаш стаць Алексам. І гэта зразумелае жаданне, табе хочацца такім чынам асімілявацца, хаця, можа быць, многія з гэтых людзей і нямецкую-то не вучаць, але тым не менш ім хочацца разарваць усялякую сувязь з беларускай мовай вось такім чынам, прыбраўшы яе з пашпарта. І я разумею, што сапраўды транслітарацыя ў беларускім пашпарце гэта штосьці страшнае. Як чалавек, у якога прозвішча пішацца праз ТС замест Ц і праз Y, а ў канцы замест Я магу іх зразумець. Але тут праблема ў тым, што людзі хочуць памяняць імя не таму, што ім не падабаецца, як пішацца гэта транслітам, ну, у першую чаргу праз гэта, але тут больш глыбокі сэнс у тым, што яны не хочуць быць Кацярынай. Яны не хочуць быць ёю па-беларуску, і няважна, гэта напісана па-беларуску ці транслітам. Яны не хочуць быць Кацярынай, таму што гэта штосьці такое правінцыйнае фу-фу-фу, а вось Катрін гэта іншая справа. Тут проста, ведаеце, наклалася такая праблема, што мы карыстаемся кірылічным алфавітам, і нашыя імёны кірылічным алфавітам выглядаюць для нас нармальна. Але транслітам многія нашы імёны выглядаюць даволі дзіўна, і для людзей, у якіх не ведаю, мала патрыятызму, для іх гэта такая чарговая нагода адрынуць сваё беларускае імя, але абгрунтоўваючы гэта тым, што, маўляў, паглядзіце, як уродска пішацца Кацярына транслітам. Мне, можа, таксама не асабліва падабаецца быць Анастасіяй праз Y-А ў канцы. Але калі я аднойчы буду атрымліваць нейкія еўрапейскія дакументы, у якіх у мяне з'явіцца магчымасць змяніць імя, я не буду, можа быць, неяк радыкальна яго мяняць, я б у ідэале хацела б, каб маё імя, напрыклад, у польскіх дакументах было запісанае як Наста. Можа быць, окей, я жыла б з іменем Анастазія. Таксама, no problem. Праблема ў тым, што мне маё імя Анастасія не асабліва падабаецца, менавіта вось гэтая форма. З польскай версіяй Анастазія ў мяне праблем не мае, даволі часта ў Польшы так прадстаўляюся. Мне не падабаецца варыянт Анастейша, таксама, такое сабе. Вось Анастазія неяк з усіх гэтых поўных форм для мяне чамусьці найбольш прымальны, але не ведаю, не праз адсутнасць патрыятызму, а выключна праз тое, што я сябе ніколі з гэтым іменем не асацыявала, і ўсё дзяцінства мяне называлі Настасіяй. Таму я больш... Вось калі можна было памяняць на Настасію, то, ў прынцыпе, таксама ок. Але мяне б задаволіў варыянт Наста. Ну і тое ж самае з прозвішчам. Я не хачу мяняць сваё прозвішча. У мяне выдатнае прозвішча, хаця я раней яго не асабліва любіла, яно мне падавалася нейкім такім доўгім, хурвасткім. Але, тым не менш, я б зрабіла яго... па-польску напісала б яго выключна для спрашчэння свайго жыцця ў той краіне, у якой я жыву. Маё імя карнацкае па-ранейшаму застанецца карнацкай, проста я буду карнацкай праз Ц, а не праз ТС. І зразумела, што гэта спрашчае маё жыццё ў Польшчы, але ўсё яшчэ накладвае пэўныя праблемы на жыццё ў нейкіх іншых краінах, у якіх Це так не чытаецца, і я буду як-небудзь па-іншаму чытацца амерыканцамі. Але мне няма розніцы, таму што я жыву ў Польшчы. І я хачу, каб палякі нармальна чыталі маё імя, і я чытала сваё імя нармальна. Таму, калі яно будзе напісана
можна сказаць, беларускай лацінкай, карнацкая праз С, і на канцы будзе Y, не Y, а дакладней J, а я буду абсолютна задаволеная. Ну, а зусім паланізаваць прозвішча было б, прыбраўшы канчатак, каб я была карнацка. Але, магчыма, трэба пакінуць все ж такі гэтую нашу беларускую разыначку нашых поўных канчаткаў і пакінуць прозвішча як карнацка, я толькі не праз Y, а праз J. Ну, а далей нашы персанажы прапрацоўваюць план таго, як усё ж такі забіць Беласнежку. Дакладней, наш адзін персанаж, канкрэтна ў рамана такое жаданне, ён вырашае праз адну іх новую знаёмую перадаць пэўныя падарункі. Ён ідзе ў кнігарню, у рускую кнігарню ў Берліне, каб там купіць зборнік казак. Гэта казкі братоў Грым. Ну і пакуль ён напісвае гэтую кнігарню, у якую ён наогул не ходзіць, але тут была канкрэтная сітуацыя, для якой трэба было пайсці. Ён расказвае, як дзяўчына з гонарам яму паказвала цэлую полку беларускай літаратуры, вон она внизу. Мне хочется посмеяться, что у нас у кнігаўцы таксама з гонарам могу показывать. У нас есть целая полка рускай літаратуры, дакладней, беларускай літаратуры, напісанай па-руску, і яна таксама знаходзіцца вось там, трошачкі ўнізе. Ну і перадаюць яны падаруначкі для Беласнежкі праз сваю знаёмую, але там не толькі кніга казак братоў Грым, але яшчэ і ключ. А што за ключ, таксама раскажу вам крыху пазней. Чацвёртая частка кнігі называецца «Ромавая баба», і гэта таксама даволі забаўна, таму што тут сапраўды гаворка вядзецца пра ромавую бабу, пра жанчыну, якая жонка гэтага рамана-праграміста, пра Таню Агнію, якая асэнсоўвае, што часамі ёй сапраўды падаецца, што вось усё так і ідзе, ўсё так і было, так і павінна быць, яна жыве ў Мінску, яна мінчанка, беларуска, ніякая яна не Таня. Але часам усё ж такі яна успамінае. І тут яна у гэтай частцы акурат пакутае ад таго, што адбываецца, яна расказвае пра тое, як яны пазнаёміліся, то бок такая частка, гаворка, у якой вядзецца ад яе імя, яна успамінае знаёмства з раманам, і яна спамінае сваё жыццё ў прыцэпіне, і ёй вельмі хочацца расказаць пра ўсё сваёй сяброўцы, яна нават спрабуе напісаць ліст. І яна піша гэты ліст, мы бачым, наколькі яна няграмотная, наколькі жахліва яна піша па-руску, і тут я задумалася, што як яе такую няграмотную узялі на працу выхавацелька ў дзіцячы садок. Ну там же павінен быць нейкі адсеў, мне здаецца, што нейкі мінімальны ўзровень граматнасці ў гэтых жанчын павінен быць. Зразумела, што яны не займаюцца з дзецьмі урокамі, не вучаць іх чытаць, пісаць, хаця мне здаецца, што нейкую базу яны павінны ў іх закладваць. Ці, можа быць, я проста зашмат хачу ад выхавацеля, калі мне здаецца, што ўсё ж такі яны мусяць быць граматнымі. А тут яшчэ і нечакана брат Бора іх знайшоў. Нейкім чынам раней яны жылі ў невялікім пакоі, а цяпер вось у іх кватэра 30 метраў, і зноў у Мінску яны жывуць са сваім Борам, якога, дарэчы, вельмі хутка пазбаўляюцца. Пра гэта вы ўжо прачытаеце самі, не буду тут завастраць на гэтым увагу. А тым часам Агнія, якая нямецкая, Агнія едзе ў горад Окерло выступаць на літаратурным мерапрыемстве, куды яна запрошаная галоўная гераіня, беларуская паэтка. І там яна вельмі шмат разважае пра лёс беларускага творцы ў эміграцыі, пра тое, што тут канкрэтна пра немцаў, але мне падаецца, што для палякаў, для іншых краінаў гэта таксама так жа, што людзі вельмі часта не ўспрымаюць яе менавіта як паэтку, а ўспрымаюць яе як вобраз вось гэтай беларускай паэткі ў выгнанні, што насамрэч ім не заўжды цікавая канкрэтна яе творчасць, ім больш цікавая яе гісторыя, як яна піша, што тут па тым, ці правільна вымаўлялі яе імя, можна было адразу вызначыць. Людзям сапраўды цікава, ці яны проста чарговы раз збіраюцца наклеіць яе ў спецыяльную папку з надпісам «Экзыль». Не проста наклеіць, а спачатку разрэзаць на часткі. Ножкі на адну старонку, туды ідзе салідарнасць, ручкі на іншую, туды ідзе ўсходняя Еўропа. Галаву ў раздзел «Дыктатура і цэнзура», вагіну ў фемінісцкую оптыку, а рот у літаратуру малых моваў і нацый. Усё, што ад яе заставалася, можна было пакрышыць у раздзел «Траўматычны досвед». А вынік засунуць на паліцу расійская літаратура, каб забыць на доўгія гады і заняцца літаратурай сапраўднай, якая пішацца нармальнымі людзьмі са здаровымі пашпартамі. І сапраўды мне здаецца, што часам так і ёсць, абсалютна неважна, якія вершы ты пішаш, але калі ў цябе ёсць гісторыя, якую ты можаш расказаць, калі ты можаш добра расказаць гэтую гісторыю, то за мяжой цябе будуць клікаць на розныя літаратурныя мерапрыемствы, уручаць табе разнастайныя літаратурныя ўзнагароды, нават калі ты паэт ці празаік так сабе. Ну і вядома ж, ёй на гэтай сустрэчы задаюць даволі правакатыўныя пытанні, маўляў, навошта вы пішаце па-беларуску, калі б вы пісалі па-руску, у вас было б нашмат больш чытачоў, нашмат больш перспектыў, бо ўсё роўна ў
Беларусі ніхто не гаворыць па-беларуску. Тут немцы пачалі выказваць сваё аўтарытэтнае меркаванне, бо я была ў Мінску 3 дні. Я 3 дні ў Мінску зразумела, што ніхто не гаворыць па-беларуску, беларуская мова не патрэбная, пішыце па-руску. Далей пачаліся пытанні пра тое, наколькі адрозніваюцца расейская і беларуская, што ваша беларуская мова, магчыма, гэта нацыяналізм, вы не думаеце, што гэта можа быць небяспечна? Чаму ваша кніжка ў Беларусі забаронена і гэтак далей? Мне здаецца, пытанні, з якімі кожны беларускі літаратар даволі часта сустракаецца, жывучы за мяжой. Ну і вось, нарэшце, мы набліжаемся да фіналу гэтай кнігі, які я не буду вам перасказваць цалкам. Я думаю, што вы гэта прачытаеце хутчэй за ўсё. Галоўны герой, які адправіў свайму раману-клону ў Мінск кнігу братоў Грым і ключ, ён вырашае з ім пагаварыць, нібыта давай, нарэшце, мы з табой пасябруем, ты мне павінен дапамагчы. Калі ласка, вось табе ключ ад нашай дачы, можаш туды з'ездзіць, у мяне там закапаная скрыня, у якой ноутбук, дзённік, яшчэ некалькі важных рэчаў. Ну і раман-праграміст выконвае гэтае заданне і едзе нібыта па рэчы рамана немца. Ну і тут, нарэшце, мы даведваемся, што ж гэта за гісторыя з тым самым жураўлём. Пра гэта я вам таксама расказваць не буду. Тут ужо самы фінал кнігі, у якім адбываецца развязка, але такая трошкі адкрытая развязка. Як бы мне хацелася падсумаваць гэтую кнігу? Як я ўжо сказала, першапачаткова даведаўшыся пра сюжэт гэтай кнігі, калі я пачала яе чытаць і убачыла вось гэту асноўную задуму з гэтай гісторыі пра праграмістаў, я асэнсавала, наколькі гэта актуальна. Гэта сапраўды неверагодна актуальная кніга, актуальная ў грамадска-палітычным плане. І вельмі важна, што гэта не тая кніга пра бедных і гаротных няшчасных беларусаў пасля 20-го года, якіх з'явілася шмат. Я не буду казаць, што гэта нейкая абраза кнігі наконт бедных, гаротных і няшчасных. Рэч у тым, што ёсць вельмі якасныя кнігі, напісаныя ў такім ключы. Але гэтая кніга, як быццам бы, трошкі не такая. Кнігі на гэтую тэму ў нас пісаліся розныя, і пра тых, хто з'ехаў, і пра тых, хто застаўся, пра тых, хто плануе жыць у Беларусі далей, хто неяк спрабуе жыць у Беларусі далей, пра тых, хто спрабуе будаваць новае жыццё за мяжой, пра тое, як усё гэта адбывалася. А тут кніга пра тое, што нават можна трошачкі забыць тое, як ты жыў раней. Там быў эпізод, які я вам не зачытвала, у якім галоўны герой згадвае, што ён ужо і не зусім памятае, як той Мінск выглядае і як там, куды, дзе дайсці. І гэта не перабольшванне, сапраўды, чым дольш ты жывеш за мяжой, тым менш ты пачынаеш памятаць радзіму, і гэта нядрэнна. І ў гэтым няма нічога такога. Калі ты кожны дзень не сядзіш на Google мапах і не праглядаеш, як там выглядае твой раён, то сапраўды вельмі проста гэта ўсё забыць, таму што наша галава не можа ўтрымліваць столькі інфармацыі, і яна вызваляе месца для таго, каб загрузіць у гэтае месца новую інфармацыю. Навошта мне памятаць, як дайсці кудысьці ў Мінску, калі гэтая інфармацыя проста забівае маю галаву і не дае ў ёй змясціцца новай інфармацыі пра тое, як дайсці кудысьці ў Варшаве, напрыклад. Дарэчы, калі некаторыя знаёмыя, якія ўсё яшчэ жывуць у Беларусі, мне расказваюць нешта пра Мінск, гаворачы, што вось гэта адбылося там і там, і калі я кажу, што я не асабліва памятаю, а я сапраўды не асабліва памятаю, дзе гэта было, яны абсалютна ўпэўненыя, што я выпендрываюся і што я толькі раблю выгляд, бо, маўляў, немагчыма так хутка забыць. Ну, сапраўды, прайшло амаль 3 гады, і я не кажу, што я забыла ўсё, але ёсць некаторыя моманты, якія проста сапраўды сціраюцца з памяці. Я магу забыць, што адбывалася некалькі дзён таму. Вы хочаце, каб я памятала, як выглядае нейкае месца, тым больш, на якім месцы была нейкая кавярня, улічваючы, што часам у Мінску цягам 1 года ў адным і тым жа месцы магло змяніцца некалькі кавярняў. Я проста магу не памятаць, дзе знаходзілася тая ці іншая установа. Таму для мяне гэтая кніга ў тым ліку і пра забыванне той інфармацыі, якая на гэты момант табе не патрэбная, але забыванне не з мэтай выкінуць з жыцця, а з мэтай даць месца новаму жыццю. І ў гэтым няма нічога дрэннага. Не трэба баяцца забываць нейкія рэчы, якія былі ў вас у, назовём гэта, мінулае жыццё, у мінулым жыцці, у той краіне, у тым горадзе, у якім вы жылі.
Таксама для мяне гэта раман пра павагу да таго месца, у якім жывяце вы ў гэты момант. Таму што па кнізе вельмі відаць, наколькі галоўны герой любіць горад, у якім ён жыве. Па-першае, тое, як ён праводзіць экскурсіі, як ён вывучае гісторыю таго месца, дзе ён жыве, і нягледзячы на тое, што ён экскурсавод, гэта ўсё ж такі ягоная спецыяльнасць, але тым не менш, мне падаецца, што, магчыма, гэта такі чалавек, які нават калі б меў нейкую іншую спецыяльнасць, ён усё роўна б цікавіўся месцам, у якім ён жыве. Можа быць, не на такім узроўні, але тым не менш ён ведаў бы, чаму тыя ці іншыя вуліцы называюцца так, ад чаго паходзіць гэтая назва, а што знаходзілася ў гэтым будынку раней, а як выглядаў гэты раён, ці там дзяленне на раёны ў нейкім іншым стагоддзі. Па-другое, гэта відаць у тым, з якой рэўнасцю ён ставіцца да іншых людзей, якія жывуць у ягоным горадзе, у гэтай ягонай краіне новай, і якія не цікавяцца гэтым горадам у той жа ступені, што і ён. Як быццам бы яны не вартыя таго, каб жыць у гэтым горадзе, таму што яны недастаткова ўвагі надзяляюць яго гісторыі. Тут яго таксама можна зразумець. Гэта вельмі прыемнае такое пачуццё рэўнасці да месца, якое ты ўжо ў нейкай ступені прысвоіў, зрабіў сваім. У рэшце рэшт, гэта проста цікавы, забаўляльны раман, і няма нічога дрэннага ў тым, каб назваць кнігу такой, як, напрыклад, возьмем кнігу Югасі Каляды «Перамена месцаў», якая пачынаецца вельмі банальным, фантастычным тропам пра перамену целамі, але разам з тым гэта вельмі глыбокі раман, які проста, дзякуючы такому хуку, як я ўжо казала гэтае слова ў пачатку выпуска, дзякуючы вось гэтаму літаратурнаму прыёму, кніга чапляе чытача, і табе хочацца чытаць і зачыць далей, але далей, як мы бачым, разгортваецца вельмі глыбокі сюжэт. Так і тут у нас ёсць такі вельмі цікавы, захапляльны, не зусім фантастычны, даволі рэалістычны сюжэт пра тое, што ёсць людзі, якія прыходзяць, пакуль ты там сядзіш у сваёй Польшчы, у сваёй Германіі, у сваёй, не ведаю, Ірландыі, прыходзяць людзі на тваё месца, якія жывуць за цябе тваё жыццё, дажываюць тваё жыццё. Гэта ж гучыць як сюжэт сапраўды для такога захапляльнага, ну не баевічка, але для захапляльнага, абсалютна рэалістычнага рамана. Але, зноў жа, Альгерд Бахарэвіч напаўняе гэты твор сваімі разважаннямі, робячы яго больш мнагаслойным і больш глыбокім. Але вы ўсё яшчэ можаце прачытаць гэтую кнігу як такі захапляльны трылер. Замест падземных пераходаў гэтую кнігу можна было б назваць «Забіць Беласнежку», і чытаць гэта проста як трылер, у якім галоўны герой, даведаўшыся, што хтосьці прыйшоў на ягонае месца, спрабуе на адлегласці знішчыць гэтага кагосьці. Спачатку псіхалагічна, тэлефануючы і ціснучы, а потым, у рэшце рэшт, і фізічна. То бок у гэтым рамане вельмі шмат пластоў, і у чытачоў ёсць вельмі шмат магчымасцяў, спосабаў яго прачытаць і знайсці ў гэтым творы нейкую сваю галоўную думку. Бо, як я ўжо казала, у нас нават на самым базавым узроўні дзесьці ў пачатку з'явіліся розныя чытанні, калі людзі адну і тую ж фразу успрымалі па-рознаму. Для іх, для кожнага яна была пра сваё. І ў тым і цуд вось такіх кніг, якія, абмяркоўваючы, вы прыходзіце да розных меркаванняў, таму што іх можна прачытаць абсалютна па-рознаму, і вы, калі ўдзельнічаеце, напрыклад, у абмеркаванні кніжнага клуба, вы не паўтараеце проста адзін за адным адны і тыя ж словы. Вы можаце гэтую кнігу абсалютна пад розным ракурсам чытаць і разглядаць і абмяркоўваць. Ну а я вам нагадаю, што старт продажы гэтай кнігі пачынаецца 28 жніўня. Яе можна будзе купіць у нашай кнігарні, можна будзе аформіць заказ онлайн, калі вы не рабілі папярэдні заказ. Ну і дадам таксама, што зразумела, што я закранула далёка не ўсе тэмы, якія ёсць у гэтым творы, расказала вам далёка не пра ўсё, таму што мне ўсё ж такі хочацца, каб вы яе прачыталі самі. Можа быць, вы пачалі слухаць гэты выпуск, думаючы, што не буду чытаць кнігу, паслухаю, тут будзе падрабязны пераказ. І вось менавіта для гэтага я рабіла свой пераказ не настолькі падрабязным, каб усё ж такі вас паспрабаваць чымсьці зачапіць, каб у вас узнікла жаданне ўсё ж такі гэтую кнігу прачытаць. Ну а калі мне захочацца яшчэ чагосьці дадаць пра гэтую кнігу, я зраблю гэта ў наступных выпусках. Можа быць, мне адкрыюцца нейкія новыя сэнсы з часам пасля чарговага перачытвання. Я паслухаю абмеркаванне людзей на кніжным клубе. Магчыма, у нас з'явяцца нейкія новыя спрэчкі і думкі, і тады я вярнуся да вас з невялікім апдэйтам адносна гэтай кнігі. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!